Прывітанне, паважаныя сябры, працягваем гаварыць на тэму усталявання ў Бярозаўцы помніка Юліусу Столле. Ужо распачалася краўд-кампанія на пляцоўцы Талака па зборы сродкаў на усталяванне помніка. Ужо некалькі людзей ахвяравалі свае сродкі, гэта беразвычане і беразвычане, которые жывуць за мяжою, за што ім вялікі дзякуй. І сёння мы паспрабуем адказаць на некаторыя пытанні, которые ўзніклі падчас арганізацыі гэтай збору сродкаў. І сябры адкажуць нам на гэтае пытанне. Першае пытанне будзе, чаму помнік будзе усталяваны менавіта Юліусу Столле, бо прапаноўвалі іншыя асобы. Чаму Столле? Сергей, скажите. Я хочу сказать, что мы ведаем гістарычныя падзеі і ведаем, што насамрэч першы завод, не завод, а гурту па варцы шкла і вырабаў быў адкрыты Зенонам Ленскім. Пасля быў яшчэ такі уладальнік завода Квіцінскі, яго арандатарам былі 3 купцы. І што Столле таксама быў у партнерстве з Вільгельмам Краеўскім. Але у шырокім сэнсе менавіта завод, такім, якім мы ведаем, і найбольшы ўнёсак у развіццё завода ўнёс Столле, Юліус Столле. Таму натуральна, што помнік трэба ставіць яму, на нашу думку, а нікому іншае. А што датычна астатніх асобаў, то я думаю, краязнаўцы, гісторыкі павінны гэта ўсё абмяркоўваць, канцэпцыю гістарычную нашага горада некую выпрацоўваць. Дай Бог, калі надыдуць часы, калі ў нашых школах будуць вывучацца гісторыя роднага краю, гісторыя горада, і там будуць вывучацца гэта ўсё, то гэта будзе толькі на карысць і моладзі падрастаючай, наступным пакаленням. Але ў больш шырокім сэнсе, на нашу думку, што помнік трэба ставіць менавіта Юліусу Столле як чалавек, мецэнат для завода, прамысловец, прадпрымальнік, который найбольшы ўнёсак у развіццё завода і горада ўнёс. Таксама узнікалі такія спрэчныя моманты, калі людзі прапаноўвалі збіраць сродкі, маўляў, навошта гэты помнік, калі ёсць іншыя праблемы, ёсць там некія там ініцыятывы па збору сродкаў на дзіцячыя садкі, на дзіцячыя пляцоўкі. Адкажыце на такое пытанне, чаму трэба выбіраць, не трэба выбіраць, а варта выбраць паміж Столле і гэтымі ініцыятывамі прапанаванымі? Чаму? Калі ўзнікла такое пытанне, зразумела, што яно патрабуе адказу. Мы не супраць іншых ініцыятыў. Больш скажу, мы з задавальненнем далучымся да іншых ініцыятыў, то бок там правучалі спартовыя пляцоўкі для дзяцей, ініцыятывы па дапамозе дзецям, хворым дзецям, безумоўна. І мы заўсёды далучаемся, і адзін з сябраў нашай ініцыятыўнай групы дзесьці, мусіць, тыдні 2 таму скончыўся збор сродкаў на падтрымку хворага дзіцяці, якому патрэбна аперацыя за мяжой. І мы адмыслова чакалі того часу, калі таксама удзельнічалі ў гэтай справе, але чакалі адмыслова, пакуль скончыцца гэтая ініцыятыва, каб не перабіваць сваёй ініцыятывай гэты годны ўчынак людзей. Таму мы адкрытыя для людзей, мы будзем удзельнічаць у любых грамадскіх ініцыятывах, якія прынясуць карысць нашаму гораду, нашым людзям. А што тычыцца ініцыятывы па ўсталяванню помніка, так, прабачце, это наша ініцыятыва. Это наша ініцыятыва, і зразумела, што калі гэтая ініцыятыва
ідзе ад нас, мы бярэм на сябе адказнасць за яе. Мы не толькі удзельнічаем, мы просто заклікаем да нас далучыцца. Што тычыцца, калі пераходзіць да ініцыятывы усталявання помнікаў, я маюся нагадаць, што так, ідзе зараз гэты год, які з'яўляецца годам малой радзімы, і гэта яшчэ прыпала на 135годдзя нашага гораду. І я так думаю, дарэчным будзе ушанаваць памяць у асобе Юліуса Столля менавіта ўсіх людзей, хто спрычыніўся да такой справы будавання нашага горада. Это сімвал. Это перш за ўсё, это сімвал. Сімвал таго, што наш горад не згіне, і тыя людзі, которые будавалі наш горад, і Столля, і ўсе астатнія, і людзі, которые сваёй працай будавалі наш горад. Яны павінны ведаць, што мы не кінем эту справу. Мы будзем берагчы наш горад і будзем старацца, каб ён развіваўся і надалей. Я только хочу додать, что не трэба выбирать паміж помнікам і іншымі ініцыятывы. Больш за того, я заклікаю, людзі ствараюцца добрыя, карысныя ініцыятывы, і са свайго боку мы падтрымаем, калі трэба, і інфармацыйна, і матэрыяльная, некая валантэрская праца. І таму я толькі за, калі хто-небудзь створыць ініцыятыву па абсталяванню некай дзіцячай пляцоўцы, спартовай пляцоўкі, ці яшчэ якой-небудзь. Я толькі за. У гэтым і палягае прызначэнне грамадзянскай супольнасці. Грамадзянская супольнасць – гэта тое, што... Браць адказнасць на сябе. Так. І мы гатовы далучыцца. Так, я так само лічу, што справай усталявання спартыўных пляцовак, нейкіх там дзіцячых гульнявых каруселей, гэта павінна займацца дзяржава, а не жыхары горада. На гэта ёсць сродкі, а помнік Юліусу Столлю гэта ўжо як удзячнасць жыхароў Бярозаўкі, яго мецэнаты, заснавальнікаў. Таксама ўзнікаюць такія пытанні наконт таго, дзе мусіць размяшчацца гэты помнік Юліусу Столлю. Як вы думаеце, дзе гэта павінна быць, якое гэта павінна быць месца ў нашым горадзе? Добрае пытанне, я лічу яго адным з найважнейшых. Улічваючы значнасць асобы Юліуса Столля для Бярозаўкі, на наше меркаванне, што самым годным месцам для помніка будзе менавіта цэнтральны сквер Бярозаўкі, пры тым, што цяперашняя музычная школа – это былая сядзіба аднаго з сыноў Столля. Да таго ж помнік атрымаецца насупраць завода, насупраць былой канторы заводской, которая была побудавана італьянскім архітэктарам да 25годдзя завода. Тому, на нашу думку, это самае годнае месца. Я думаю, усе з гэтым пагадзяцца. Еще додам, калі можна. Справа ў тым, што вы ж бачыце, да нас прыязджаюць у любую пору года до нас приезжают туристы. Зразумела, что головная туристичная адметнасць у нас завод, вытворчасць. Зразумела, что и музей, тое, что налаштавана за тыя гады, которые прарабіў. За тыя умоўныя 135 год. И людям это цікаво, люди приезжают, люди глядят, люди захапляются, потім едут ізноў. И было дарэчным, каб тут побач от завода, насупраць завода стаяў помнік сучасны такі еўрапейскі помнік бацьку заснавальніка нашага горада. Як турыстычная адметнасць гэта было просто цудоўна.
Просто цудоўна. І нагадаю, што для жыхароў нашага горада, для грамадзян нашага горада, трэба пазбаўляцца гэтага слова жыхары, для грамадзян нашага горада, безумоўна, гэта сімвал таго, што горад будзе, завод таксама не знікне, і, значыць, у нас ёсць будучыня. Вераемнасць пакалення горада майстроў. Так, безумоўна, безумоўна. Так, і так само нагадаю, што калі праводзяць такія паралелі, то зусім побач тут у Лідзе таксама збіраюцца сродкі, і на усталяванне помніка таксама чалавеку, без которага, магчыма, Ліды не было, который будаваў замак у той Лідзе. Нашай краіны не было. Так, кажется, что не было, магчыма, і Беларусі. Это помнік князю Едыміну, там ужо палова сродкаў ужо сабрана, і мяркуецца, што да дня горада у Лідзе у верасні ўжо будзе стаяць помнік заснавальніку горада Ліды, князю Едыміну. І таксама... А мы перахопім эстафету. Так, а мы паглядзім, як нашы суседзі гэта зрабілі, і зробім такі ж самы помнік у Беразоўцы. Чым мы горшыя? Чым горшыя? Мы не горшыя. Калі мы разам за гэту справу возьмемся, то, я думаю, у нас усё атрымаецца. Так. Ось, і шмат сустракаў людзей, которые казалі, што яны гатовыя ахвяраваць сродкі, которые лічаць гэту справу годнай і патрэбнай, которые гатовы падтрымаць, але яны, правда, не ведаюць, як гэта зрабіць. Яны трохі в гэтых справах не такія абазнаныя, як мы. Ось, патлумачу гэтым людзям, як тэхнічны бок збору сродку, як гэта павінна праходзіць, як туды пакласці тыя грошы, да каго звяртацца, як звяртацца. Сергей, вы гэтым займаліся. Так, як раз уже сказал, на платформе Талака открыли краудфандинговую кампанию. Это кампания по сбору сродков. Мы сняли невеличкое відеоінструкцію, як гэта зрабіць праз Талаку. Насамрэч там все вельмі просто, літаральна пару націсканняў кнопкі мышкой, і грошы будуць пералічаны на помнік. Хочу толькі сказаць, што это робіцца з картачак, у якіх падлучана інтэрнэт-плацяжы. Бо зазвычайна белкарт стандарт не пералічваецца. Але таксама у апісанні пад відэа мы напішам, будзе спасылка на Талаку, і будзе напісаны рахунак банку, на які можна грошы пералічыць наўпрост праз банк. Таму, калі ласка, далучайцеся. Только я так разумею, что не зовсім обов'язково это заходить в интернет, на сайт Талаки, это можно прийти в банк и просто покласти там гроші. Так, на рахунок. Ось, сябры, дякую за увагу. Это наша не апошняя сустрэча. Подписывайтесь на наш канал. Будете больше доведываться про Березовку, про березовчан, про її історію, про її сучасність, про її будучиню. Хочу так само додати, що коли у вас виникають якісь питання на конт помніка Столлі, на конт вартості, невартості, то задавайте їх мені особисто, Сергію, Тольду, і ми постараємося на всіх цих питань потім відповідати в наших наступних відео, бо це не окошено. Коментуйте під відео так само. Так. Ну і в приватних так само зустрічах можете звертатися. Нам важно, каб была зворотная сувязь. Так. Таму звяртайцеся да нас асабіста, а калі можа вы трошки лянуецеся, так каментуйце ў соцсетках, на Ютубе. Мы адкрытыя да ўсіх заўваг, адкрытыя да ўсіх ініцыятыў, увогуле да супрацоўніцтва. Так, мы ні ад кого не хаваемся, мы готовы выслухаць як прапанову, так і крытыку. Калі гэта крытыка, то будзем вырашаць тыя пытанні супольна. Вось таму. І дадам яшчэ, што мы будзем даваць справаздачу. Безумоўна, узнікае пытанне. Людзі падтрымліваюць нашу ініцыятыву грашамі, і яны маюць права ведаць, як ідзе справа. Тое, што там узнікаюць пытанні, маўляў, а што будзе, калі не пойдзе гэты праект? Па-першае, я скажу, што пойдзе. Мы упэўненыя у тым, што наш праект скончыцца усталяваннем помніка Юліуса Столля у нашым гарадскім скверы. Але,
Ну, можа я не ведаю, можа там камень з неба там ці яшчэ што, так мы тады просто усе сродкі перайшлі тым людзям, которые удзельнічалі в этом проекте. Так, я хочу Не додать, хвалитесь. потому что все фиксуется, все перелічэнні фіксуюцца, ведаем хто, сколькі і калі, і калі ўзнікнуць якія пытанні, все грошы будуць вернуты. Але я падтрымаю Вітольда, помнік будзе. Дякую собі за увагу. До нових зустріч.